Шановне спадарства, мы рады вітаць вас на онлайн-канцэрце этнапраекта Патрыцыі Свіцінай. За сітуацыі, якая слажылася у свеце з каранавірусам, мы вырашылі перафармаціраваць канцэрт, які даўно запланавалі ўжо у прамую трансляцыю, якую зараз вы глядзіце. Дзякую вам, што вы з намі. Сёння наш канцэрт будзе складацца з 3 частак. Гэта такі лагічнае падвядзенне вынікаў нашага працоўнага года, таму што гэты склад этнапраекта існуе амаль год. І сёння мы таксама будзем яшчэ прэзентаваць наш міні-альбом, прагучаць кампазіцыі менавіта з міні-альбома і таксама іншыя, якія вы, магчыма, ўжо чулі на нашых іншых выступах, і новыя, цікавыя і зусім незвычайныя. Першы наш блок – гэта то, з чаго мы пачыналі, купальская праграма, з якой мы выступалі на фестывалі «Свята Сонца», «Купальскае кола» у 2019 годзе. Таму зараз мы якраз у купальскіх строях ствараем для вас купальскі настрой. Купала наявана, дева находя, там же тародя, ой, рана наявана. Купала наявана, где ты купала, ночь ночевала, ой, рана наявана. Купала наявана, ночевала в гостем житті, ой, рана наявана. Купала
нас таксама ў залі ёсць публіка, яе няшмат, але яна нас падтрымлівае. Дзякую вам. Спадзяемся ўсім тым, хто за экранамі, мы здолелі неяк сёння нашым прямым эфірам разбавіць нядзельны вечар. Спадзяемся, што вам в камфорце, в уюце дома прыемна зараз глядзець яго. Мы працягваем. На гэтым наша купальская праграма не скончылася. Мы працягнем песняй шаманскай. Пад яе мы заўсёды публіку прасілі вадзіць карагод. Гэта песня, якую заўсёды спявалі на распальванні вогнішча, на купалле. Гэта песня магічная. І зараз мы паспрабуем стварыць такую атмасферу. Песня называецца «То-то-то». Пачынаем.
Дзякуй, спадарства. На гэтым наша купальская праграма скончваецца. Этнапраект ідзе змяняць образы. Ён вернецца ўжо у новым образе. Трэба сказаць, што летам мы выступілі не толькі на купальскім коле «Свята Сонца», мы таксама яшчэ пабывалі на цудоўным фестывалі у Радомлі. Гэта Магілёўская вобласць. Мы там правялі цэлы дзень, пазнаёміліся з рыцарамі, пазнаёміліся проста з рознымі добрымі людзьмі, якія нас вельмі падтрымалі, якія сталі нашымі фанатамі і пішуць нам заўсёды. Дарэчы, у нас сёння на трансляцыі ёсць адкрыты чат, куды вы можете пісаць вашыя прапановы, водгукі, пажаданні і, канешне, пытанні. Мы на іх паспрабуем адказаць, на самыя цікавыя з іх. Будзем рады зваротнай сувязі. Зараз, пакуль этнапраект «Змяняе вобразы», я праспяваю для вас пазаабрадавую песню, якая называецца «Ой, жураўка». Гэта песня дзяўчыны, якую аддалі замуж, яна вельмі маладая, і яна сумуе па свайму роднаму дому. Ёй цяжка ў новай сям'і, цяжка з чужымі людзьмі, і яна спрабуе спець, каб гэтая песня данеслася да яе маці, каб яна яе падтрымала, як у дзяцінстве, дапамагла, параіла штосьці. Вось песня гэта аб гэтым. Ой, жураўка, жураўка, ой, жураўка, жураўка, ой, чагу крычыш так жалко, дзесь у свеце мамка е, дзесь у свеце мамка е, ёна і мяне згадае.
Дзякуй, спадарства. Я сёння не адна ведучая на нашым канцэрце. Мне ў дапамогу прыйшоў Зміцер Лукашук, ведучы з Еўрарадыё. Сёння ён мне будзе дапамагаць. Прывітанне, Патрыцыя, прывітанне ўсім слухачам, гледачам нашага онлайн-канцэрта. Такая не вельмі звыклая з'ява. Гэта я-то прывычны, седзячы ў студыі, глядзець у камеры, і вот больш нікога няма, ведаючы, што там дзесьці ёсць мільёны людзей, якія нас глядзяць і слухаюць. А вот для цябе, Патрыцыя, наколькі звыкла-не звыкла выступаць перад, фактычна пустой залай? Насамрэч, вельмі цяжка, таму што... Але насамрэч, зараз я паспрабую сваю мысль выказаць. Цяжка выступаць, калі няма публікі. Але сёння я бачу, што ўсё ж такі публіка сабралася. Яе не шмат, але яны вельмі моцна падтрымліваюць, і гэта падбадзёрвае. Вось. А калі спяваеш просто ў камеру, гэта крыху цяжка. І казаць, таксама размаўляць з камерай цяжка. Вось ёсць нейкі бар'ер, але я спрабую яго перабароць. Я ведаю, што нас глядзяць людзі, я ведаю, што нас глядзяць вельмі шмат дзе ў розных нават краінах. Я ведаю, што нас глядзяць у Нідерландах, нас глядзяць в Латвіі, в Польшы і як зараз чэмпіянат по футболу Беларусі глядзяць ва ўсім свеце, так і канцэрт Патрыцыі Свіцінай таксама глядзяць ва ўсім свеце. Давайте зараз Патрыцыю адпусцім, таму што ёй трэба падрыхтавацца да наступнага аддзялення. І перш чым на сцэну выйдзе галоўны вядзьмак беларускай этна-сцэны Алесь Чумакоў, я вот ведаю, чаго яшчэ Патрыцыя хвалявалася, таму што тут знаходіцца зараз у зале, схаваўшыся пад камерамі, вельмі важны і сур'ёзны чалавек Калацэй Вячеслаў Віктаравіч. Ёсць ён тут, дзе ён тут? Гэта чалавек, які выкладае ў Патрыцыі, дзесьці схаваўся, хацеў паклікаць яго на сцэну, зараз тут мне свецяць пражэктары і не бачу. Тым не менш, ёсць яшчэ, апроч... Вячеслав Викторович, заходите, калі ласка. Вот скажите, становитесь до микрофона, я ведаю, что вы привычны до этой справы человек. Як бачыць на сцэне сваю вучаніцу і ведаючы, што вот яна таксама, яшчэ не маючы дыплома вашага ў сваёй кішэні, ужо выходзіць на такую сцэну, у онлайн-трансляцыю па ўсім свеце? Справа ў тым, што музыка куецца не заўсёды ў канцэртных залах, а Патрыцыя займаецца музыкай вуснай традыцыі. Гэта каранёвая музыка нашага народа, і натуральна, што яна вучылася спяваць у час беларускіх абрядаў, у час святаў. І там, напэўна, ёй даюць дыплом сапраўдныя майстры мастацтва вуснай традыцыі, якія яе даўно ўжо лічаць сваёй. Тое, што вы прыйшлі сёння на гэты канцэрт, і прычым прыйшлі не адзін, а са сваім калектывам, а ваш калектыў гэта, фактычна, я не ведаю, як калі на выступ якога-небудзь, пакуль пачынаючага маладога гурта прыязджае які-небудзь Rolling Stones. От чаму вырашылі далучыцца? Мне падаецца, што это звычайная практыка для нармальных краін, таму што музыкі звычайныя людзі. Сёння яны выступаюць на нейкіх пляцоўках канцэртных, а заўтра яны ідуць у паб і могуць там за бакалам піва праспяваць, сыграць на гуслях ці на дудзе і быць сярод народа, таму што фальклор — гэта музыка для людзей. Дзякуй вялікі. Мы яшчэ сустрэнемся, таму што калектыў спадара Вячеслава Віктаравіча выйдзе на сцэну. Дзе наш галоўны вядзьмак? Алесь Чумакоў, калі ласка, настраивать же ж трэба ваш інструмент шыкоўны. Вам трэба шмат часу, чи вы адразу сходу? Скажете пару слов? Можно. Давайте. Скажите, калі ласка, вы вот чакалі, што вас запросяць на онлайн-канцэрт Патрыцыі, і вот вы тут будете весь из себе такие
прыгожа выступаць са сваімі песнямі. Сюды, калі ласка. Мы з Патрыцыяй размаўлялі пра гэта ўжо досыць даўно, і таму сюрпрызам гэта не было. Вось, хачу адзначыць, што Патрыцыю я час ад часу сустракаю таксама на занятках. Мы з ёй займаемся гуслямі. Яна цікавіцца рознымі старадаўнімі інструментамі і в тым ліку зацікавілася гуслямі. Вось, я вучу яе іграць на гуслях. Рыхтуеце сабе, можна сказаць, канкурэнта. Ну як конкурента? Тку. На гуслях я вось шчыра скажу, што мне хочацца, каб на гуслях іграла болей людзей. Чым больш будзе гусляроў, тым мне будзе цікавей жыць на свеце. Прыходзіў да мяне на эфір адзін вядомы дудар, казаў, што хачу, каб больш Беларусі было на дудзе ігралі вот на такой старадаўняй. Вы пра гуслі. Пройдзе так, вот глядзіш, гадоў 5-10, і будуць беларусы ідуць у метро і на гуслях іграюць, сустракаецца там адзін другі з дудой ідзе. Нармальная такая сітуацыя. Абсалютна так. Вельмі цудоўна гэта все. Дзякуй вялікі. Ну што, не буду перашкаджаць. Калі ласка, Алесь Чумакоў са сваёй праграмай. Так, у нас незвычайны сакавік летась. Вельмі шмат розных канцэртаў, фестываляў паадмянялася, папераносілася ў онлайн-трансляцыі. І хацелася б зрабіць агляд сакавіка, розных святаў, ось маім гэтым невялічкім выступам, розных святаў і падтрымаць людзей усіх краін, а ў першую чаргу краінаў, фолька якіх я сёння закрану на гэтай сцэне. А гэта Ірландыя, Украіна, Расія і Беларусь. Вось, хто нас з гэтых краін глядзіць, вось мы з вамі. Так, в першую чаргу хочацца падтрымаць ідэю Вячеслава Калацэя наконт паба, піва і ўсяго такога. Шкада бедных ірландцаў, якія летась дзень святога Патрыка вымушаны былі святкаваць у сваіх кватэрах пры зачыненых пабах. Ну і беларусы таксама іх у гэтым падтрымалі. Нашы все дні святога Патрыка ў Менску, прынамсі, паадмяняліся. І хочацца праспяваць на гэты конт ірландскую песню, перакладзеную на беларускую мову. Адпаведна, в ірландскай песні там спяваецца пра нейкую невядомую істоту, якая вынайшла і папулярызавала піва ва ўсёй Ірландыі. Але калі спяваць гэта па-беларуску і не пра нейкія нашы рэаліі, у нас такога чалавека прыдумляць не трэба. Ён у нас вядомы, ёсць. Гэта, канешне ж, граф Караль Чапскі. Вось, пра яго будзе песня. І дапамажыце мне, калі ласка, седзячы перад сваімі маніторамі, у гонар нашага славутага Мінчука, графа Караля Чапскага, адлічыць ад 1 до 5. Гатовыя? Спрабуем. 3-4. 1, 2, 3, 4, 5. У часы, што даўно ў гісторыю ўвайшлі, розную брыдоту ў Менску месцічы пілі. Але знайшоўся граф па імені Чапскі Карл, палітык, бізнесовец, мецэнат і півавар. Каралю, як каралю, султану ці цару, песню схвалення я штодня пяю. Кожны менскі месціч сёння рады і шчаслівы, добраслаўлёны будзь, адкрыўшы для Менску піва, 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 добрае піва, піва, піва. У рэпабліку, у графіці, у лісінай нары, пайшоўшы адразу куфаль мясцовага бяры. І далучайся да мяне, пакуль працуе бар. Адлічым 5 секунд у памяць графа па імені Чапскі Карл. 1, 2,
як королю, султану ці цару. Песню схвалення я щодня п'ю. Кожний венський містіч сьогодні радий і щасливий. Доброславлений будь, открывший для Менску пиво, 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 доброе пиво, пиво, пиво. Солод, хмель, вода, классичный пиролик. Цудовная олива, подмазать рукавик. Штоденно литров 40, каб ён не барахлив. Адлішим разом кольки, хто литров уже залив. 1, 2, 3. Не чую, што вы там перад сваімі моніторамі лічыце, але спадзяюся, далічылі да вельмі вялікай літары. І узгадалі Дзень Святога Патрыка. Зараз хочацца ўзгадаць цудоўны дзень, які прыйшоў да нас з часоў Савецкага Саюзу. Вось святкавалі 8 сакавіка. Не ўсе святкуюць сёння гэты дзень, але добрая традыцыя дарыць кветкі нашым маці, каханкам. Хочацца прысвяціць наступную украінскую песню. Шмат хто лічыць яе ўжо народнай, яна вельмі старая. Вось, але у яе ёсць аўтары. Гэта Андрій Малышка і Платон Майбарада. Вось, а пераклаў гэтую песню на беларускую мову вядомы беларускі паэт і бард Сяржук Сокалаў-Воюш. Маці, мама моя, ты ночей не доспала, ты мяне і люляла, і мною жила. У шляхі путявіны ты на золку мяне праважала, і рушнік вышываны на шчасце дала. У шляхі путявіны ты на золку мяне праважала, і рушнік вышываны на шчасце на долю дала. Хай вясёлкай на ім зяе росная сцежка, шум дубровы, хай дзе салоўка пяе. Хай зіхціцца аддана, як заўжды, твая маміна усмешка. І сумотныя добрыя вочы твае, хай зіхціцца аддана, як заўжды, твая маміна усмешка. І сумотныя добрыя сінія вочы твае. Возьму той рушник, постеливши, як долю, поміж шепту трави, поміж граю дубров. І на тим рушнику хай оживе мне знайомий до болю. Свет детинства, расстання і святая любов. І на тим рушнику хай оживе мне знайомий
да болю. Свет дзяцінства расстання і матулі, святая любовь. Наступную песню з маладых людзей ведае шмат хто па-расейску, расейскай мовай. Зараз таксама будзе пераклад і прэм'ера. Гэты пераклад яшчэ нідзе не выконваўся. Гэта песня славутага расійскага сучаснага рок-музыканта Юрыя Шевчука і ягонага гурта ДДТ. Гэта песня пра волю. Яна прагучыць у перакладзе Сержука Сокалава-Воюша. Ну і прысвячаецца, адпаведна, Дню волі, які мы адзначалі зусім нядаўна. І таксама там усё перанеслася онлайн. Млос на души, з-паміж безуважных сцен холод кліше. Змрочныя здані зімен, яны за столом пяюць пра ўласны утул і п'юць сытай начы. Чорнаму дню шэрая ноч, золак і мжа у вакне, солнце узыдзе, а можа быть больше не. Ночью один пусты шлях, где між нас мосты, гола наўкол ёсць толькі ты. О, вольніца, воля, так шмат і так мало ты нам рассказала, якога мы поля, і жыццю ні смерти, ні лжы не здаешься, як неба под сердцем журбой маёй б'ешся. Чорный подъезд ще одного на дно, боль на мосте, кроплями як ямчэй у гэтую ноч. Спазнай рваны твой родны край, ён попел мяце ад застылых вачэй. Шэрасці слоў хворая цел у вакне, шастаўшыся зноў. Легче у ночь у мне ж не могу, а вой жить с долей не живой, не яна уже мені моей. О, вольница, воля, так шмат и так мало ты нам рассказала, якога мы поля, ни життю, ни смерти, ни лжи не здаешься, як небо под сердцем журбой моей б'ешся. Дякую вялікі. Таксама хочацца, канешне ж, праспяваць і беларускую песню сёння. А для яе выканання сумеснага я хочу запрасіць на гэтую сцэну гераіню сённяшняга дня Патрыцыю Свіціну. Ну, Патрыцыя пакуль што яшчэ не завершыла працэс свой. А, завершыла ўжо. Тады добра. Давай бліжэй з гуселькамі. Цудоўна. У нас ужо быў
варыянт экспромтнага выканання гэтай песні. Так сталася, што гэта песня, напэўна, я не ведаю, Патрыцыя, скажы, любімая в рэпертуары гурта Старога Ольсы, так? Ці не? Гэта першая песня, якую я пачула ў гурта Старога Ольсы, і яна нязменна застаецца самай любімай. Супер. Так адбылося, што на канцэрце Старога Ольсы падышлі да нас Патрыцыя і маці Алена таксама і папрасіліся, а можна, Патрыцыя, выступіць з гуртом Стары Ольса, і мы экспромтам, не рэпетуючы, праспявалі гэтую песню разам. Атрымалася проста цудоўна, таму зараз хочацца скарыстацца магчымасцю і сумеснага знаходжання на гэтай сцэне і песню гэтую праспяваць. Канешне, гаворка ідзе пра песню «Ружа-кветка». Гэта сёння таксама экспромт. Мы не рэпетавалі і нават не дамаўляліся, таму паспрабуем. Возьму я ружу кветку, ды пущу на воду. Плыви, плыви, ружа кветка, до самого броду. Плыви, плыви, ружа кветка, до самого броду. Плыла, плыла, ружа кветка, ты стала крутиться, вышла мать и воду брать, почала девица. Вышла мать и воду брать, почала девица. Ой, ты моя ружа кветка, чому ж ти завяла? Певна дуга ти, дитятка, на воді лежала. Певна дуга ти, дитятка, на воді лежала. Узяла мать ружу кветку, положила в хаті, ды як гляне, вспоминає об своїм дитяті. Ды як гляне, вспоминає об своїм дитяті. Возьму я ружу кветку, ды пущу на воду. Плыви, плыви, ружа кветка, до самого броду. Плыви, плыви, ружа кветка, до самого броду. Дякую. Дякую Гаспадар вялікі за Алесь. запрашэнне. Віншую з выхадам альбома. Дякую вялікі, дзякуй, што прыйшлі, падтрымалі, павіншавалі нас. А зараз мы працягнем нашу праграму. Можна мы пакуль яшчэ Алеся затрымаем, пакуль музыкі будуць падымацца. Алесь, можна да цябе як да чалавека, які, ў прынцыпе, вельмі добра ведае беларускі фальклор, такое пытанне. Я пачуў ад аднаго чалавека, ён выказаўся так, што гісторыя беларускай зямлі гэта, што нас
заўсёды нехта ад некага вызваляе. Прыйшлі адны, вызвалілі гэтую зямлю ад другіх, потым прыйшлі другія ад гэтых, а мы вот так вот сядзелі у лесе і вот глядзелі, як нас тут нехта туды-сюды вызваляе. Калі браць фальклор, вот ці сапраўды так, вот ёсць нейкія песні пра тое, ці шмат такіх песен пра тое, як мы самі ўсталі і змагаліся, і там некага, не нехта нас, а мы самі сябе ад некага вызвалялі. В чыстым фальклоры сюжэтаў вось менавіта пра, ну, ёсць некалькі песняў, праўда, пра гераічныя асобы, такія як песня пра князя Вітаўта, песні, якія ўзгадвае Вацлаў Ластоўскі, пра князя Вітаўта, у нядзельку параненьку таксама, так? Вось, але ну, гэта адзінкавыя песні. Звычайна гераічная тэматыка ў фальклоры, так? Баладная пра уланаў, пра казакаў, там, пра жаўнераў розных, так? Яна неяк адарваная ад падзей, там падзеі мала апісваюцца. Ёсць таксама у нас супольная з украінцамі песня пра рыцара Байду, так? Вось там ёсць на канкрэтныя падзеі гістарычныя указ. Карацей, даследуючы фальклор, цяжка адказаць на ваше пытанне, так? Фальклор гэта як в ім мала захоўваецца ацэнкі падзеяў. Там яны проста апісваюцца. Вось на фоне розных жыццёвых ці гісторый, ці на фоне нейкіх абрадавых уже, ну там, ну, я не ведаю, там жніўных, там все уже без гісторыі, там гэта ўжо такія календарныя, так, штукі. Я не ведаю. Но тым не менш, я так думаю, што мы вот усе музыкі самі і сённяшні дзень вот творым тут на гэтай сцэне фактычна будучы фальклор. Это як Олег Хоменко мне некалі сказаў, вот я напісаў песню «Кола грукатала». Я говорю, так ты ж фальклорам займаешься. Ну, у фальклора таксама некалі быў аўтар. Вот і я аўтар, стане моя песня фальклорам. І таму калі-небудзь песня з народнага альбома, вот это вот «Ой, змагаліся мы, ой, стаміліся, моцна біліся, прытаміліся», стане фальклорам пра тое, як беларусы самі сябе вызвалялі. Слухайце, дарэчы, вось на гэтае пытанне хочацца дадаць вельмі важна, чым беларусы адрозніваюцца ад усяго свету. Песні, якія быццам бы лічацца народнымі па ўсім свеце, заўсёды можна знайсці аўтара. Там вельмі рэдка аўтар згублены за стагоддзямі. Вось, аўтараў людзі памятаюць. Беларусы сваіх герояў забываюць, хто пісаў песні. Таму я, калі берусь старыя нейкія песні, вось, вельмі рады абвяшчаць са сцэны аўтараў менавіта, бо ніхто іх не памятае, хто пісаў гэтыя песні. Неяк у нас так забываецца. Ну, хочацца, каб аўтарскія песні заставаліся аўтарскімі. Каб герояў ведала свая зямля. Я это ўсё так далёка вельмі падводзіў да таго, каб мы разам з Алесем, карыстаючыся гэтым момантам, павіншавалі ўсіх, хай троху са спазненнем, са 102-й гадавінай абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Не атрымалася мне гэта 25 ці 22 сакавіка зрабіць са сцэны у якім-небудзь шматлюдным месцы. Зробім зараз з Алесем і з усімі астатнімі. Дякую, вялікі Алесе. Са святам. Патрыцыя. Гаспадарства, мы працягваем нашу праграму. Зараз будзе таксама беларуская народная песня, якую шмат хто ведае, але яна прагучыць у варыянце не беларускім, а смаленскім. Ну, Смаленск таксама Беларусь. Гэта смаленскі варыянт гэтай песні «Туман ярам». Я думаю, што шмат хто і ў зале ведае гэту песню. Буду радая, калі вы паспяваеце разам з намі. І вы, шаноўныя нашы гледачы, таксама падтрымайце нас, будучы дома, паспявайце разам з намі гэтую душэўную песню.
у гэтым варыянце гэтую песню мы сёння выконвалі першы раз. Дагэтуль мы выконвалі яе толькі пад акустычную гітару, а вось сёння, калі вы заўважылі, у нас пачала спяваць наша прекрасная скрыпачка, падспяваў бас-гітарыст, які граў на акустычнай гітары, а на бас-гітары у нас граў наш бубнач. Вось такая у нас была перастаноўка. Так, дзякуй. Мы працягнем. Як я казала, у нас праграма складаецца з некалькіх блокаў, і гэты блок прысвечаны перыяду, скажем, зімняму. Таму зараз прагучыць калядныя папуры. Тут розныя самыя песні з усіх куточкаў Беларусі, якія спяваюцца менавіта на каляды, і разам мы іх слажылі, і зараз паглядзіце як. На вашым дварэ трэва стаяла, ох, раю раіўся, Христос нарадзіўся. На вашым дварэ, а на том дварэ дрэва стаяла, ох, раю раіўся, Христос нарадзіўся на вашым дварэ. А на том дварэ цісова кроваць, раю раіўся, Христос нарадзіўся на вашым дварэ.
святковий кабан, святий вечора, другий нарад, золотий перстень, святий вечір. На Дунаєчку, на бережечку, щедрий вечір. Там мала ставочка, как купалася, щедрий вечір. Так святому деньку
Дякую, спадарства. Хочу звернутися до наших глядачів. Ми запустили зараз програму по збору сродків на сайті Мола-Мола. Спасылка ёсць у апісанні гэтага эфіру. Мы збіраем сродкі на пакрыццё выдаткаў, звязаных з арганізацыяй гэтага онлайн-канцэрта, бо першапачаткова ён планаваўся жывым канцэртам, але з-за сітуацыі, якая сложылася, нам прыйшлося перафармаціраваць, і гэтыя сродкі, якія мы збіраем, яны пойдуць толькі на пакрыццё выдаткаў, звязаных з арганізацыяй ГУК, свет і гэтак далей. Гэта не нашы ганарары, мы не зарабляем гэтым. Зараз мы працягнем песняй не беларускай, як не дзіўна. У нашым рэпертуары ёсць песня балгарская, народная. Гэта песня пра дудара. Дудар настолькі любіць сваю дуду, што калі пачынае на ёй іграць, забывае пра ўсё. Яго паслалі пасці гусей, але ён забыў пра гэтых гусей і пра ўсё на свеце, проста пачаў граць на сваёй дудзе. Вось як наш Вячка, напрыклад, наш дудар. Ведаеце, дудары, яны сапраўды ўсе такія. Яны, калі пачынаюць граць на сваёй дудзе, забываюць пра ўсё. І заспяваем зараз пра гэта, але на балгарскай мове. Одногата чершея трегне згайда шарина, одногата чершея трегне згайда шарина. Шарна гайда исписана, с мені стана низана, с вірам пея уру играм думбай, румбабай. Шарна гайда исписана, с мені стана низана, с вірам пея уру играм думбай, румбабай.
планавалася, што на гэтым канцэрце вось на гэтай песні мы паспяваем з публікай. Я заўсёды гэтую песню прашу падспяваць публіку «Думбай-румбабай», вось гэты прыпеў. А наступную песню я планавала, што мы будзем танчыць разам з публікай, але у сённяшніх умовах мы гэтага зрабіць не можам, таму мы зайграем танец, які называецца «Лысы». Гэта не зусім ён будзе у аўтэнтычным варыянце. Гэта тое, як мы яго бачым. Спадзяёмся, што вам спадабаецца.
Ну, зараз невялічкі перапынак. Зараз пакуль музыкі адныя сыходзяць, этнапраект Патрыцыі Свіцінай сыходзіць са сцэны, і на сцэну будзе падымацца гурт «Ветах». Я хочу запросіць на сцэну аднаго чалавека, які зрабіў сюрпрыз для Патрыцыі, але і для ўсіх аматараў такого этна-музыкі. Владзіслаў выпусціў міні-альбом, які прэзентуе зараз у тым ліку Патрыцыя, на адмысловым носьбіце. Кай ласка, Владзіслаў, падымайцеся, не саромейцеся, што вы як чужы ўсё адно на гэтым свяце жыцця. Давайте до гэтага мікрафона. Раскажыце, кай ласка, на нейкай дзіўнай флешцы выдалі вы гэты міні-альбом, што нават і паказаць не можаце? Это не проблема, я расскажу, как он выглядит, и очень будет просто. О, кстати, если кто мне сейчас даст, это будет просто замечательно. Справедливости ради хочу сказать, что над музыкой, над проектом, особенно над этим альбомом, естественно, работал не один я, значит, там другой человек, мне там скинули, просто не помню как его. «Ведьма воротится», он записал и свел тот первый трек. То есть, ну, в этом альбоме в создании и сведении музыки участвовал не один я, а еще и другие люди. Поэтому, ну, пускай. Вот. А что могу сказать? С Патрицией мы знакомы очень давно. Она пришла и первую запись сделала у меня на студии, когда только это все организовывалось. Она пришла очень маленькая, очень боялась, переживала. Но со временем у нас получились доверительные отношения, как друзья. И я у нее многому чему научился. Она у меня, надеюсь, что-то подчеркнула для своего. И из года в год мы записывали. Я видел, как она развивалась. И я очень горжусь ей за то, что я сегодня увидел, это совершенно новый уровень. Она молодец, я поздравляю. А еще хочу поздравить ребят, которые с ней играют. Мне тоже очень нравится. Вот давайте так вот да. крупно так. покажем. Достаньте, а то там будет блещать эта обгортка, ничего не будет зразумело. Да. Очень оригинально сделано, было придумано. Во-первых, приятно пахнет. Потому что, дерево. Натуральное? Конечно. Все только натурпродукт у нас. Вы еще скажите, что вы сами вырезали это всю ночь лобзиком. сидел. А вы думаете, что я опоздал? Конечно. Сидел под микроскопом, высматривал. Ну, на самом деле, это все же по заказу, все понятно. Флешечка. Интересный формат, потому что, диски, давайте признаем, уже CD-ROM все меньше и меньше. Вот. А машину обычно... Да, сошла эпоха. Да. Ну, сейчас вот и эта эпоха уже потихонечку будет подходить. Сейчас но это, принамсі, вот такие... А давайте я вам дам. Вот вы тактильно сами почувствуете, потрогайте. То есть вы мне дадите потрымать? Ну, с разрешения хозяина эта флешка возможна. Вот такая драўляная флешечка, выразанная, тут такие символы, и Патрыцыя Свіціна, все так. Натуральное дрэва пахне яшчэ, вот ведаеце, калі вы у дзяцінстве выжыгалі по дрэву, так вот гэты пах яшчэ такой палёнага дрэва от выжигальника застаўся. Ну, только вчера срубили, поэтому, да, все сделали. Срубили. Ой, да, не палимся. Добра, 10 штук выпущено, а их можно будет 10 потом набыть? Конечно, обязательно. Можно напрямую через группу обратиться, можно будет онлайн-версия, то есть цифровая версия, там в социальных сетях скинуться. Можно, напрямую ко мне, я скину с удовольствием. Можно будет со всех социальных медиаресурсов, а это, знаете, как коллекционная памятная, а их ограниченное издание, поэтому охота началась. Вип-серия. Вип-серия. Дякую вялікі. Я не могу карыстацца службовым становішчам. Давайте. Все, дякую вялікі, Владзіслаў. І зараз гурт «Ветах». І кіраўніку гурта я хацеў бы задаць яшчэ одно пытанне, пакуль астатнія падыходзяць. Вячеслав Викторович, вот вы ж сур'ёзны такі выкладчык, сур'ёзны чалавек беларускай дзяржаўнай навучальнай установы. Да, правильно все? Так. А вы ведаеце, что ваша вучаніца Патрыцыя Свіціна такі вот, нейкі ўчынак неяк гады 2 таму здзейсніла. Хтосьці скажа, што ідэалагічна неверны, выступала перад абаронцамі Курапат. Вот як вы паставіліся да этого факту?
Ну, справа тым, што курапаты это сапраўды боль нашага народа. І калі яна знайшла ў сябе сілы неяк падтрымаць людзей, якія абаранілі гэтае месца, мне здаецца, што яна зрабіла так, як палічыла патрэбным. Правільна. Просто я шмат чую пра тое, як журналіст мне расказваюць гісторыі пра тое, што калі там за нейкую актыўную грамадскую грамадзянскую пазіцыю студэнтаў у розных навучальных установах ВНУ прэсуюць, такая жа моладзь. Вот вы так не прэсавалі Патрыцыю? Не, не. Падтрымаў маральна, бачу па вачах. Дзякуй вялікі, гурт Ветах. Слава тому, кто в этом дому, зеленый сад вишневый, отчини в окно, поглядя в дворог, зеленый сад вишневый. Господынечка, я голубочка, зеленый сад вишневый, господарочек, я голубочек, зеленый сад вишневый, на печи сидят, гости встречают, зеленый сад вишневый, червеным вином, солодким мядом, зеленый сад вишневый. А мы гостейки недокучные, зеленый сад вишневый, не чисто ходим, а немного просим, зеленый сад вишневый, это дорогой, если я помогу, зеленый сад вишневый, шарку горелки, сыр на талерке, зеленый сад вишневый, бискут творогу, и я помогу, зеленый сад вишневый, зеленый сад вишневый. Гэта была песня валачобнікаў, вось з Браслаўшчыны. Мы яе запісалі ў свой час, і наступнае, што мы пакажам, такі вельмі просты, але вядомы не толькі Беларусі танец, называецца гапак.
Пісня, яка, до речі, са Случини. Ось, як уже не раз тут казали, ми не так давно святкували угодки БНР. Ось, ну, магчыма, знайшов час для пісень військових са Случини. Развивайся, зеленый дубочек, завтра мороз будет. Собирайся, молодый молодчик, завтра на буры будет. Собирайся, молодый молодчик, завтра на буры будет. Я морозу, да я не боюсь, всяк так разов'юся. Як я сяду на сивого коня, так усім зловлюся. Як я сяду на сивого коня, так усім зловлюся. Покрапляться де дорожачку, чтобы не палила. Разважайся, моя мамашка, чтобы не жанил. Разважайся, моя мамачка, чтобы не жанил. Як палила де дорожачка, так палиться буде. Як жаніла матика сина, так жаниться буде. Як жаніла матика сина, так жаниться буде. Чорні галки, де білі гусі, усьо поля вкриля. Молодые де солдатики, усьо борщ сходили. Молодые де солдатики, усьо борщ сходили. Чорні галки, де білі гусі, поднимайтесь гору. Молодые де солдатики, собирайтесь в дому. Молодые де солдатики, собирайтесь в дому. Ось така веєрська пісня. А зараз вельми відомий твор. Його виконувала ще трупа Ігната Буйніцького. Його називається «Дуда веселуха». А ця церква посадеохя, над зеленим логодеохя. А ця церква подмоздеохя, я ця церкву за хвоздеохя. А милі батьки трясена деохя, усіяни веселя деохя. Один коні пасе деохя, другий хада кипляться деохя. А то не дут кобила деохя, веселушка была деохя, веселила ты меня деохя, на чужой стороне деохя.
я церкву посадив я, над зеленим логодив я, а ця церква захватив я ця церква захватив я. Кажуть, што у беларусаў мала гістарычных песень, но яны ёсць. Вось наступная песня, яна пра кіраўніка паўстання з сумежжа Украіны і Беларусі, называецца «Пра Кармелюгу». За Сибиром до солнца всходить, ой, ви, хлопці, знаття, дай на мене Кармелюгу, всю надію до маття. Кармелюга, да хлопець добрий, і он по свету ходить, ні одною дівчинонько, і он з розуму зводять. Узбережья до хлопца 40, то щастям не буде. Засядайте по дорогах, дождеть подорожных. А в недельку да пораненьку усе дзвони дзвонять, молодого Кармелюгу по всім світі гонять. Нехай гонять, да нехай гонять, нехай доганяють, нехай мене Кармелюгу свой век вспоминають, нехай мене Кармелюгу свой век вспоминають. Ну і самий відомий білоруський танець, який називається, як ви думаєте, Лявоніха. Вось мы яго ведаем як песню лірічную, но насамрэч гэта рытуальны танец з каляднай гульні «Жаніба цярэшкі», якая была вельмі распаўсюджана ў цэнтральнай Беларусі, таксама на Падзвінні, на беларускім, там, дзе мы мяжуем з нашымі балтыйскімі суседзямі. Он полюбил, Лявонице чаровички купил, Лявониха душа ласковая, чаровичками поляскала. А коли ж я в матоліке була, як вишенька у садочку ціла, цвіла, де поцвітувала, з молодцями де погуляла.
сорочки живуть, но нові топорочки коють, де подваривають, наших девок, де подманивають. Ой, лявониха моя, ти ж такою пригожуней не была. Я с берунцами у света погулять, нам лявонихи свою не познать. Вялікі дзякуй, што Патрыцыя нас запрасіла і жадаем, чтобы гэты альбом сапраўды грымнуў. Дзякуй вялікі. Ветах. Ввогуле, ведаеце, я хацеў тут запрасіць на сцэну акулу беларускага шоу-бізнеса Віталя Супрановича, але ён учапіўся где-то там за барную стойку і сказаў, што не хоча ісці. Ці падыдзеш, Віталь? Справа в тым, што вот як вы чыталі, можа быць, у падводцы да нашага онлайн-эфіру, што Бруге зачыняецца на некалькі месяцаў з-за каранавіруса. І вось, Віталь, возьмі мікрафон. І проста хацелася даведацца, у якіх умовах сёння даводзіцца спрацаваць арганізатарам канцэртаў. Шмат канцэртаў, я ведаю, адмянілася. Вот і Вольскі онлайн правёў канцэрты, Крамаўскі канцэрт адмяніўся, іншыя адмяняюць. Як вам, арганізатарам, в гэтых умовах? Ну, арганізатары, я думаю, зараз усе ў такім падполлі хаваюцца ад людзей, якія жадаюць здаць свае квіткі, пераносяць канцэрты. Ось, ну і спадзяюцца, што ўсё ж такі улетку, увосень, все, што зараз адмянілася, будзе перанесена, і все гэта адбудзецца. Таму як бы мы заклікаем, канешне, людзей не панікаваць, і все мы спадзяемся, што ну, все, што запланавана, яно все калісьці адбудзецца. Ну, Віталь так пачаў, што арганізатары хаваюцца. Ад людзей насамрэч яны не хаваюцца. І ўсе канцэрты, якія планаваліся і на якія былі купленыя квіткі, ну, альбо можна забраць, альбо ўсё ж такі вы паглядзіце, які курс долара. Сёння купілі квіткі за 4 рублі, заўтра яны будуць каштаваць 8 рублёў. Таму лепей не здавайце. Усе канцэрты, наколькі я ведаю, ўсё адно адбудуцца. Не сёння, дык заўтра. Ну так, я думаю, што все арганізатары, якія ёсць, яны давно на гэтым рынку, і ніхто не збіраецца кудысьці збягаць, яны все будуць працягваць працаваць, і калісьці все гэта адбудзецца. Ну і натуральна, што калі гэтыя канцэрты зноўку з'явяцца ў анонсах, то натуральна, што арганізатары будуць вымушаны адрэагаваць на тое, што адбываецца там і з курса даляраў, і з усім астатнім. Ну, але мой, да прыкладу, куплены квіток сёння, вы пераносячы канцэрт, ён будзе дзейсны? Ну, канешне, ён будзе дзейсны, там нічога даплачваць не трэба будзе, і арганізатары вельмі все заклікаюць людзей, ну, з разуменнем ставіцца да гэтай сітуацыі, і што ўсё, што запланавана, яно все павінна адбыцца. Дзякуй вялікім, дзякуй вялікі, вам. Віталь Супранович. Таму сапраўды ўсё вернецца, жыццё наладзіцца, але на сённяшні дзень, вот як вы бачыце, ўсё ж такі тое, што вот адбываецца на сцэне, што стаіць на сцэне, што нас асвятляе, і тое, што нас здымае, гэта ўсё каштуе грошай, гэта ўсё выдаткі, грошы на іх вот Патрыцыя збірае праз краудфандинговую платформу, так что, калі ласка, можете пералічваць, можете донатіць. Грошы пойдуць, як яна ўжо сказала, выключна на аплату ўсіх гэтых тэхнічных выдаткаў, ніякіх ганарараў і гэтак далей. Ну і тое, што от Патрыцыя не сказала, я выдам яе сакрэт, калі раптам застануцца лішнія грошы, все аплоціцца, а грошы застаюцца, то ўсё адно гэта пойдзе не на ганарары, а будзе пералічана на лячэнне хворых ад каранавіруса. Я правильно кажу? Патрыцыя Свіціна, яе этнапраект, і працягваецца праграма. Патрыцыя, ты готовая? Ці будете яшчэ, ці мне яшчэ што-небудзь пагаварыць? Ну, я яшчэ хацеў бы звярнуць увагу на тое, што
Сапраўды, сёння вельмі такая выбітныя людзі сабраліся. Я ўжо паказваў, быў на сцэне Алесь Чумакоў, які выкладчык, вучыць людзей на цымбалах. Вот кіраўнік гурта «Ветах» таксама выкладчык. Вот гэты вот друід, ён насамрэч магістр музыкі. Дацэнт ці яшчэ не? Вячка. Магістр мастацтвазнаўства. Цэлага мастацтвазнаўства, не проста музыкі. Так што вельмі все гэтыя людзі працуюць для вас, як і мы працуем для вас. Еўрарадыё, Патрыцыя Свіціна. Калі ласка, сустракайце. Хацім перадаць прывітанне, як це заўсёды робіцца ў эфірах, ведаеце. Але мы перададзім прывітанне гасцям, якія павінны былі быць сёння, але захварэлі, на жаль. Але таксама, я спадзяюся, вы ўсе бачыце, што ў нас не кепскія і іншыя госці з класнымі праграмамі, я лічу. Павінны ў нас былі быць Зміцер Сасноўскі, этнасуполка пад кіраўніцтвам Тацяны Александровны Пладуновай і Леслі Найт, лідар гурта Godstower. Але, на жаль, захварэлі і сёння не здолелі быць. Але нічога, наш канцэрт тым не менш ідзе, і мы працягваем. Песня зараз будзе вясельная, «Гарэла сасна».
Я тільки зараз, щиро кажучи, зрозуміла, що я не сказала, які пісні увійшли в наш альбом. І, напевно, наш гукорежисер Влад так само не сказав, да? Не сказав. Скажу зараз. В наш міні-альбом увійшли 3 пісні. Перша «Як на Івана» я нам прогучала на самому початку разом з іншою купальською піснею. Вони у нас на концертах йдуть у такій зв'язці. Другая песня у нас у гэтым альбоме гэта пра піто. Гэтая песня зараз прагучыць, вы яе зараз пачуеце. Третья песня у нас балгарская народная, якая таксама гучала. І якая четвертая, я скажу крыху пазней. А зараз мы зайграем песню пра піто. Гэта таксама вясельная песня, яна, мне здаецца, як і ўсе астатнія песні ў нашым рэпертуары, адрозніваецца па сваім стылі. Гэта, я скажу, поп-фолк. Пра піто. Ох, лёлёшка, лёле-лёле, ранняя росе, не пропей таточка, мяне молодые. Ох, лёлёшка, лёле, давно тая росочка, давно я пету. Ох, лёлёшка, лёле, давно тоя любочка, давно пропету. Ох, лёлёшка,
Погорі, погорі, цимбалу циганяя. Оп-оп-оп, цимбалу циганяя. Цимбалу циганяя, на девочку моргая. Оп-оп-оп, на девочку моргая. Девочку моргая, что в червоной спаднице. Оп-оп-оп, что в червоной спаднице. Ну кажи, той лізе, що в червоной спаднице. Оп-оп-оп, что в червоной спаднице. Накопала караню с-под белого каменю. Оп-оп-оп, с-под белого каменю. А девочка учила, ты с улицы майнула. Оп-оп-оп, ты с улицы майнула. Добігла до печі, промовила 3 речі. Оп-оп-оп, промовила 3 речі. Ох, мамочка, що робить? Покину казак любить. Оп-оп-оп, покину казак любить. Добегла до печи, напахала короню. Оп-оп-оп, накопала короню. Слушай, корень не скрипел, уже мало что прилетел. Оп-оп-оп, уже мало что прилетел. Накопала короню, с-под белого каменю. Оп-оп-оп, с-под белого каменю. Дай на мула на роце, высушила на руце. Оп-оп-оп, высушила на руце. Зараз песня, якая павінна, якая у анонсе писалася, што стане разынкай вечара. Тут до нас, не так скажу, гэта кавер на усім вядомую групу God's Tower. Песня таксама вядомая, я думаю, вы ўсе яе, канешне ж, ведаеце. Вы яе падспяваеце нам, я у гэтым таксама ўпэўнена. І хочу, каб, калі мы гэтую песню даграем, хочу, каб вы назвалі інструмент, на якім я буду граць. Добра? Дамовіліся? Я не чую. Вы таксама тут ёсць, людзі. Тады пачынаем.
Дякую, спадарства. Зараз ми криху апаратуру змінимо. А что за инструмент, на яким ты играла? Правильно, гэта калёсная ліра. Дякую вялікі, што вы нам дапамаглі. Зараз прагучыць наша апошняя песня. Гэта песня таксама, якая ўвайшла ў наш альбом. Называецца яна «Ведьма воротится». Гэта песня першая была прэзентована ўжо некалькі месяцаў назад. Песня таксама купальская. Яе мы зрабілі таксама самай першай на купалле. Але я вырашыла, што яна павінна сёння завяршаць наш канцэрт, завяршаць прэзентацыю міні-альбома, таму што ў міні-альбоме яна таксама ідзе апошняй. Таму зараз песня «Ведьма воротится». Пойди ты на мхи, на болоты, на сухий лес, на чортову люльку, ад раба Божия Вані, ад його жовтої кості, красної крові. Чур небо, чур земля, чур звезды, чур луна. Як огонь котится, так от Вани ведьма воротится, ведьма воротится, ведьма воротится. А ты, окаянная, стой, не с места.
Ну, вось бачыш, Патрыцыя, і кветкі прынеслі, і нават пляскаюць уладкі. Я гляжу, ты... Так, во, яшчэ, калі ласка. Калі пачынаўся канцэрт, ты мне казала, ой, я так напалоханая, не ведаю, як себе весці, я першы раз, а потым ужо разышлася. Мяне патрыарха папраўляла, перабівала. Тут да, гледачоў, як той Александр Саладуха, там ледзь не патрабавала. Гледачы ў тэлевізары, я не бачу вашы рукі. Зараз усе канцэрты онлайн вот так вы будешь вести. Сподобалася? Мне мои музыки уже за кулисами сказали, что а давай все такие концерты робить. Нормально, спокойненько себе граешь, репетуешь, нібы. Чакай, яны, відаць, забыліся про тое, што ты сказала, нават грошы, якія збяруць на канцэрт, то на ганарары не пойдуць. Яны вот это улічылі ці не? Кажуць, да. Это вот магістр так вот неяк так вот глядзіць сувора. Дзякую вялікі яшчэ раз усім. Этнапраект Патрыцыі Свіцінай. Яшчэ раз нагадаю, што ўсё адно, хоць канцэрт і онлайн, але ён патрабуе выдаткаў, таму, калі ласка, пералічвайце грошы на мола-мола, альбо данатце, альбо нейкім іншым чынам дапамагайце, а ўсё, што застанецца лішняга і не пойдзе на аплату ўсей этой тэхнічнай феерыі, якую мы ладзілі для вас, яно пойдзе на лячэнне хворых на каранавірус. Дзякуй вялікі. Патрыцыя Свіціна. Дзякуй, спадарства. Дзякуй, што вы былі сёння з намі. Дзякуй усім, хто прыйшоў. Дзякуй усім, хто глядзеў нас. І дзякуй усім, хто прыйдзе ў наступныя канцэрты. Всё закончыцца і будзе ўсё добра, і канцэрты будуць ладзіцца. Дзякуй. Патрыцыя Свіціна, Еўрарадыё працавалі для вас.